Гарады на зямлі ствараюць да 80% выкідаў парніковых газаў, а гараджане адчуваюць найбольшы эфект ад негатыўных наступстваў глобальнага пацяплення. Таму мясцовыя ўлады маюць вялікі патэнцыял і адказнасць для вырашэння праблемы змянення клімату. Пагадненне мэраў па клімату і энергіі – гэта міжнародная ініцыятыва, удзельнікі якой добраахвотна абавязваюцца зніжаць выкіды парніковых газаў. Мэты дамовы – прадухіленне глобальнага змянення клімату і адаптацыя да яго наступстваў. У 2008 годзе пагадненне мэраў стартавала ў Еўрапейскім Саюзе, а цяпер уключае ўжо болей за 7 тысяч гарадоў ды раёнаў і пашыраецца па планеце. Удзельнікі краін з пераходнай эканомікай, у тым ліку і Беларусь, бяруць на сябе абавязацельствы скараціць выкіды парніковых газаў. Беларускія гарады і раёны далучаюцца да пагаднення мэраў з 2011 года і рэалізуюць у межах яго цэлы шэраг экалагічных ініцыятыў. Светладыёднае вулічнае асвятленне, узнаўляльныя крыніцы энергіі, аўтаматызацыя ўліку энергіі і вады на водаканале, энергаэфектыўная рэканструкцыя будынкаў, гарадская мабільнасць, азеляненне гарадскіх прастораў і многае іншае. Удзел у пагадненні мэраў дае доступ да інавацый, вопыту гарадоў з развітай аднаўляльнай энергетыкай, энергаэфектыўнасцю і высокай адаптацыяй да змен клімату. Дае пашырэнне магчымасцей прыцягнення грантаў і міжнародных інвестыцый, паляпшэнне інфраструктуры і падвышэнне якасці жыцця ў горадзе. Як гораду далучыцца да пагаднення мэраў? 10 крокаў. Разгляд пытання пра далучэнне да пагаднення мэраў на сесіі мясцовага савета дэпутатаў і прыняцце рашэння. Падпісанне старшынёй выканкама фармуляра аб далучэнні з абавязацельствамі, які бярэ на сябе горад або раён. Інфармаванне офіса пагаднення мэраў пра далучэнне горада або раёна да ініцыятывы праз міжнародны сайт. Стварэнне спецыяльнай пастаяннай рабочай групы па пагадненні мэраў з удзелам розных зацікаўленых бакоў. Аналіз сітуацыі ў горадзе або раёне з выяўленнем асноўных крыніц выкідаў парніковых газаў і ацэнка кліматычных рызыкаў. Стварэнне плана па ўстойлівым энергетычным развіцці і клімаце да 2030 года. Абмеркаванне плана з жыхарамі і зацвярджэнне яго рашэннем савета дэпутатаў. Рэгулярнае правядзенне інфармацыйных мерапрыемстваў па пагадненні мэраў для жыхароў. Пошук фінансавання, інвестараў і рэалізацыя планаў. Маніторынг дасягнутых вынікаў. Для дапамогі гарадам у працы з пагадненнем мэраў існуюць структуры падтрымкі, якія дапамагаюць разабрацца ў працэдуры далучэння і аказваюць кансультацыі.